Усім прывітанне. Добрага ліпеньскага дня, сябры. Значыць так, даражэнькія, абуджаемся, прачынаемся, вадой абліваемся, сняданкам падсілкоўваемся і да выдатнага баўлення часу рыхтуемся. Арганізацыю гэтага самага баўлення мы бяром на сябе. Ды, уласна кажучы, ўжо ўзялі. У эфіры нацыянальны хіт-парад. Мяне завуць Дмітрый Карась, і я, не марудзячы, пераходжу да тых, каму не пашчасціць сёння прыняць удзел у канцэртнай праграме. Гэта не маё, а глядацкае, значыць, ваше калегіяльнае рашэнне. Глядзіце цяпер, з кім мы некаторы час не ўбачымся, не пачуемся. Ой, лазуна. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла, Під йой дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу, русую косу, русую косу чесала. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка, невестка. Ой, лазуна. Невестка. Ой, ти калина, ой, ти малина, червона ягода, як ми любили з тобою, Ваня, то й разошлися навсегда. Як ми любили з тобою, Ваня, то й разошлися навсегда. Як ми любили з тобою, Ваня, нам соловейка шебета, а зори звисока святили, згадай, що ти мені казав, а зори звисока святили, згадай, що ти мені казав. Мені казав. Ой, на гарэ жыта многа, палавіна зелянога. Пайшлі яго дзеўкі жаці, дай забылі сярпа ўзяці. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго. Пасылала мяне маці зеляное жыта жаті, а я сярпа закінула, дай да хлопца павярнула. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго, растоптала об чаравечкі, ходячи до його. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, жита много, ой, жита много. Сватай, сватай, я є Грицу, казав батька, дам тяліцу, казав батька, дам вала, кабы дома не была. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго, растоптала об чаравечки, ходячи до його. За горою хмарка встала, за другою гром загримів, за третяю дожик пішов, в огороді часник зійшов. Ішлі хлопцы лесам, лесам, гаварылі з чортам лысым. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў, за трэцяю дожджык пайшоў, у агародзе часник зышоў. Гиля, гиля, гусі шэрыя дамоў, не пора ли вам наплаватися, не пора ли вам наплаватися, по мне, молоде, наплакатися. Наплакалась, нарыдалася, даўно з мілым не відалася, даўно з мілым не відалася, цераз рэчаньку прашчалася. Гиля, гиля, гусі, гиля, гиля, гусі, гиля, гиля, гусі. Папрашчаўшыся, да хатачкі пайшла, а насустрач той салдацік радавой. Стаў ён з дзевіцай заігрываць, за белалічка пашчыпываць. Не шчыпі мяне за белае лицо, маё лічыка разгарачывае, маё лічыка разгарачывае, моя мамачка дагадливая. Гиля, гиля, гусі, гиля, гиля, гусі, гиля, гиля, гусі. І вось што я хачу сказаць: пяцёрка выбыўшых, безумоўна, дастойна заняць самыя найлепшыя месцы ў хіт-парадзе. І калі-небудзь так і будзе, я ў гэтым ніколькі не сумняваюся. Проста сёння, як кажуць, не ваш, даражэнькія нашы таленты, дзень. Калі гледачы вырашылі так, значыць, так таму і быць. А зараз я прадстаўляю новых чальцоў хіт-параднай каманды. І не стамляюся паўтараць: хай не стоміцца ваша рука націскаць кнопку ўводу на камп'ютарнай мышцы ля прозвішчаў новабранцаў. Такім чынам, пяцёрка вашых новых фаварытаў. Пойдзе млады хлопец, выйдзе ў тое поле, выйдзе ў чыстае поле, дзе краса дзяўчына, лён кудравы поле, лён кудравы поле. Лён кудравы поле, голасна спявае, голасна спявае. Песняю чароўнай сэрца закранае, сэрца закранае. Выйдзе ў чыста поле, стане за гарою стане, паслухае песню, на дзяўчыну гляне, на дзяўчыну гляне, на дзяўчыну гляне, гляне. Сонца на заходзе, скора вечарынка, скора вечарынка. Ой, кудою пойдзе мілая дзяўчынка, пойдзе та дзяўчынка. защищать. А ты будь моей женой верною и старайся почаще писать. А вот уж год война и другой война. Надоело жене мужа ждать, а стала нервничать и манерничать, с лейтенантами стала гулять. А вот один разок как-то вечером лейтенанта пошла провожать. Засмутилась дочка Алочка и решила отцу написать. Здравствуй, папочка. Пишет Алочка, мама стала тебя забывать. С лейтенантиком дядей Петею каждый вечер уходит гулять. Здравствуй, папочка. Пишет Алочка, а еще я хочу написать, что вчерашний день мать велела мне дядю Петю отцом называть. Калина, малина, что не расцветаешь, молодая маечка, что стоишь, думаешь. Я стою, думаю, и думать и буду, кого верно люблю, вовек я не забуду. А там за горою голос раздается. Там молодый колечко с Маней расстается. Ты не лись слезою, не утирай косою, бо все люди скажут, что мы жили с тобою. Няхай люди кажут, я их не боюся. Кого верно люблю, с тем я расстаюся. А там за горою голос раздается. Там молодый колечко с Маней расстается. А там за горою голос раздается. Там молодый колечко с Маней расстается. Я скакала, плясала против нового двора. Лёли, ягода моя, ды згубила ключи шелкового пояса. Шелкового пояса. Ой, Лёли, ой, Лёли, ой, Лёли, Лёли, Калина, Калина, ой, Лёли, ой, Лёли, ой, Лёли, Лёли, Калина, Калина. спявае. Ой, лёлі, каліна. Ой, лёлі, ой, лёлі, ой, лёлі, лёлі, каліна, каліна, ой, лёлі, ой, лёлі, ой, лёлі, лёлі, каліна, каліна. Я скакала, плясала против нового двора. Ой, лёли, калина, лёли, ягода моя. Ой, гуляйте, девки, не жалейте силки. Рано, рано, не жалейте силки. Yeah. Вы ему не верите, да и не знаете. Ой, рано, рано, да и не знаете. Як добрий муж буде, то на йолку прийде. О рано, на йолку прийде. А як поганий буде, вкрай ворот постоїть. О рано, вкрай ворот постоїть. Ой, гуляйте, дівки, ой, ой, гуляйте, дівки. Дівки, дівки. Ой, гуляйте, дівки, ой, ой, гуляйте, дівки. Девки, да вы не знаете, что которой будет. Рано, рано, что которой будет. Yeah. Осень замуж пойдет, да гулять не будет. Рано, рано, ты гулять не будет. Як добрий муж буде, то на йолку прийде. О рано, на йолку прийде. А як поганий буде, вкрай ворот постоїть. О рано, вкрай ворот постоїть. Ой, гуляйте, дівки, ой, ой, гуляйте, дівки. Дівки, дівки. Ой, гуляйте, дівки, ой, ой, гуляйте, дівки. Дівки. Ну як вам пяцёрачка, я лічу выдатная. Таму заклікаю, патрабую, прашу, зрабіце выдатным спевакам з іх класнымі музычнымі нумарамі прыемнае. Аддайце ім свае каштоўныя галасы. Далей з задавальненнем абвяшчаю тых, чые насычаныя энергіяй, харызмай, прыязнасцю і упэўненасцю стрэлы на тыдні трапілі ў самы яблычак, у вашы гарачыя сэрцы. Такім чынам, ваша цудоўная дзясятка. Удзельнікі гурта «Дразды» ў навуку кінуліся. Так, разумею, што гучыць гэта нязвыкла і нават непраўдападобна, але што ёсць, тое ёсць. За навукова-папулярную работу па вывучэнні таямнічай, містычнай і прыгожай атмасфернай з'явы туману «Дразды» узяліся. Дзе ён, там і яны, куды ён, туды і яны. І хацеў бы схавацца ад вясёлай кампаніі, усё марна, затое упартасць драздоў не марная. Дразды ў абойме дзесятыя. Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом. Дзявятая прыступка, і заняць яе я запрашаю Жанну Півавараву. Толькі тыдзень таму яна з'явілася ў спісе абраных лёсам і, мяркуючы па ўсім, гатовая на ўсё, каб упрыгожваць гэты спіс сваім іменем, а нашу імправізаваную сцэну сваім выступленнем. І мы не супраць, зусім не супраць, мы толькі за. Яркае, заліхвацкае, вясёлае выкананне народнай песні зрабіла сваю справу. Спявачка прымаецца ў нашу хіт-парадную сям'ю. Жанна, выходзь, калі ласка, да нас. Радуй і здзіўляй. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго вы да мае госці ўсе хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролены, то я выкараю. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Палала хлеб пуховы с ночовочками, ой, карала своего мужа да со словочками. Ой, палала хлеб пуховый, да не выпалала, ой, карала своего мужа, да не выкарала. Сталы мае позастиланные, гости мае любезные, позашиванные. Сталы мае позастиланные, гости мае любезные, позашиванные. А зараз прагучыць песня, якая ў нашым хіт-парадзе таксама з'явілася зусім нядаўна. З'явілася і па ўсім відаць адразу полюбілася. І гэта яскравае сведчанне таго, што выканаўцы, якія трапляюць у наш лонг-ліст, маюць усе шансы на імклівае перамяшчэнне ў спіс лепшых. Што для гэтага патрабуецца, як мне здаецца, выйсці і запаліць так, як зрабіла гэта Ірына Круглік. Яна сёння восьмая. Шла купалка по улице, Не пойду я, купалашка, купалашка, не пойду, не пойду, не пойду я темной ночкой, не пойду. Буду жито пильновать, каб ведьма не заламала, каб я на укару молоко не забирала. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, шла купалка по улице, просит лишь она и Гриша. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, шла купалка по улице, просит лишь она и Гриша. А коровы круты рожки, круты рожки, круты рожки. Дивы коли ведьме вочки, ведьме вочки, ведьме вочки. Буду жито пильновать, каб ведьма не заламала, каб я на укару молоко не забирала. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, шла купалка по улице, просит лишь она и Гриша. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, шла купалка по улице, Не ведаю, што за водар лунаў у паветры на тыдні, чым ён быў напоўнены, а можа, водар тут зусім ні пры чым, але ж нешта паўплывала. Нешта ж паўплывала на тое, што вы актыўна і дружна галасавалі за тых, хто воляй лёсу трапіў у хіт-парадную пяцёрку навічкоў. І вось што я хачу сказаць. Вы малайцы. Падтрымалі новыя імёны, новыя твары, новыя кампазіцыі. Падтрымалі, дык захапляйцеся выступленнем Веры Малькевіч, яна сёння сёмая. Посеяли барыни грачуху, посеяли барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, пололи барыни грачуху, ой, пололи барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, убрали барыни грачуху, ой, убрали барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, продала барыня грачуху, ой, продала барыня грачуху. Продала, продала, усе гроші забрала, а родине не дала. Продала, продала, усе гроші забрала, а родине не дала. Крочым далей, уздымаемся вышэй. Пад нашы бурныя апладысменты просім Сергея Славянскага не сыходзіць з заваяванай раней шостай пазіцыі. Кажуць, дрэнны той салдат, які не марыць стаць генералам. Па аналогіі, дрэнны той артыст, які не марыць апынуцца на вяршыні хіт-параднага Алімпа. Сергей вельмі гэтага жадае. Дык давайце дапаможам любімаму выканаўцу ўвасобіць жаданне ў жыццё. Ой, не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы з дзявіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Я любіў цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. У сярэдзіне залатой хіт-параднай дзесяткі сёння аказваецца Крысціна Святлічная. Нагадаю, тыдзень таму яна была на прыступку вышэй. Гэта такі тонкі намёк на даволі сур'ёзныя абставіны. Паклоннікі, ау, у нашай справе прамаруджванне можа да непажаданых вынікаў прывесці. І калі вы, як і я, перакананы ў тым, што безвыходных сітуацый не бывае, шукайце варыянты і спосабы выправіць памылку. Хаця чаго іх шукаць? Гаджэты ў рукі і за справу. Вишневий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускаў. Додому я просилася, а ён мяне не отпускаў. Казала я, милый твоя, зірні зара ўжо узышла, прачнецца маманька моя, будзе пытаць, і дзе была. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, і дзе была. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка щебетав. Додому я ішла одна, а ён другую провожал. Oh, yeah. Oh, yeah. Доню моя, не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч, чаму расплецена каса, а на вачах блішчыць сляза, чаму расплецена каса, а на вачах блішчыць сляза. Oh, yeah. Каса расплецена таму, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася. Неверагодна, але тое, чаго мы так доўга чакаем, знікае, нібы пясок скрозь пальцы. Гэта я пра лета. Ну згадзіцеся, чакаеш яго, чакаеш, столькі планаў на яго ўскладаеш, а азірнуцца не паспяваеш, як ужо дажынкі час святкаваць. Эх, жыццё, хаця не філасофстваваць мы тут сёння сабраліся, а атрымліваць задавальненне ад сустрэчы з выдатнымі спевакамі і выдатнымі музычнымі кампазіцыямі. Менавіта такая зараз і прагучыць для вас у выкананні Ангеліны Піпер. Сёння яна чацвёртая. Як на нашій нівці сягоння дажинки, діва, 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 до краю дожнемся, медом мы напьемся, діва, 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 бачить мою бочка, краю недалечка, діва, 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 до краю дожнемся, медом мы напьемся, діва, діва. А вось хто умее зачараваць, прыцягнуць увагу, прымусіць галасаваць за сябе, дык гэта Леся Кодуш і Слава Нагорны. Армія паклоннікаў прыгожага і таленавітага дуэта ўражвае. Так, на гэтым тыдні прыхільнікі па нейкіх прычынах прашляпілі галасаванне, і спевакі ў параўнанні з мінулым тыднем апусціліся на прыступку ніжэй. Каб дуэт не аказаўся ў вымушаным творчым адпачынку, варта падысці да справы адказна. Сябры, дакажыце, што сённяшні вынік — выпадковая недарэчнасць. Галасуйце: Леся Кодуш і Слава Нагорны, бронзавы медаль. Салавей в саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, мая маці, дзе хораша ў хаце. Дзе савіцы, як сястрыцы, свякроўка, як маці, дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Адзін кіўне, другі маргне, трэці пацалуе. А мой мілы чарнабрывы ды ўсё гэта чуе. А твой милый чарнабрывы Всё гэта чуе. Дай на маё мела цела нагайку гатуе. Дай на маё бела цела нагайку гатуе. На другім месцы па выніках галасавання аказалася цудоўная песня. У нас, трэба адзначыць, іншых і не бывае. Дык вось, песня гэтая прымушае ногі пусціцца ў пляс, а рукам загадвае да тэлефонаў, камп'ютараў, планшетаў цягнуцца і галасаваць за яе, не стамляючыся. Упэўнены, сёння ўсё зноў будзе менавіта так, а можа, нават лепей. Праверым. Валерыя Шманай, твой выхад, серабро у цябе сёння. І дарилася пчолочка, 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 да у вершечку сосенки, сосенки. Ну вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. Туман яром, туман. 10-е месца, гурт «Дразды». Туман яром, туман даліною. За туманам нічога не відно, за туманам нічога не видно. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце? Жанна Піваварова, 9. Чаго вы да мае госці ўсе хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролены, то я выкараю. Не пойду я, купалашка, купалашка, не пойду, не пойду. Ірына Круглік сёння 8. Темной ночкой, темной ночкой не пойду. Буду жита пільнаваць, каб ведьма не зламала, каб яна у кароў малако не забірала. Посеяли барыни грачуху. Вера Малькевич, 7. Барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе На шостым месцы Сяргей Славянскі. разам, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Вишневий сад так гарно цвів. Крысціна Святлічная ў рэйтынгу 5. Шабятаў, дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Як да нашай ніўцы сягоння дажынкі, дзіва. Ангеліна Піпер, 4. До краю дожнемся, медом мы напьемся. Дива, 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 дива. Соловей в саду Трэцяе месца, Леся Кодуш і Слава Нагорны. Грае, аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. І дарилася пчола. Валерыя Шманай, «Серабро». Пчолачка, пчолачка, да ў вяршэчку сосенкі, сосенкі, сосенкі. І вось яна, самая жаданая прыступка. Першая, падбурныя апладысменты, якія пераходзяць у авацыі, чарговыя залатыя медалі ўручаюцца Святлане Шыманскай і Ігару Аксюце. Віншуем! Як я молода ў грыбы пайшла, у грыбы пайшла, ў чужы пір зайшла. А ў пірочку прызасталася, з чужым мужам загукалася. Пятух пяць, я й дамоў не йду. Другі пяць, я й не думаю. Зара ўзышла, ты дамоў прыйшла. Дзе ж ты, міла, у Дзе ж ты, міла, валачылася, што па пояс намачылася? Мой миленький, за тобой спала, ручки, ножки на тебе клала. Ой, я, міла, адурачыўся, усю ноч не адварачваўся. Ой, як ты мала молада, дзе ж ты, міла, усю ноч была? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Убачымся праз тыдзень.